Лукашенко памілаваў двух каталіцкіх святароў Генрыха Акалатовіча і Анджая Юхневіча. Абодва былі асуджаныя на доўгія тэрміны і прызнаныя палітвязнямі. Рэсурс «Католік Бівай» апублікаваў здымкі вызваленых ксяндзоў. Паводле інфармацыі выдання, вызваленне стала магчымым дзякуючы намаганням пасланніка папы рымскага кардынала Клаўдыа Гуджэроці, які ў мінулым месяцы наведваў Беларусь, і папскаму нунцыю ў нашай краіне Іньяцу Чафаліё. Генрыха Акалатовіча абвінавацілі ў здрадзе дзяржавы і засудзілі на 11 гадоў калоніі. Анджая Юхневіча засудзілі на 13 гадоў пазбаўлення волі. За што менавіта, невядома, бо працэс праходзіў у закрытым рэжыме. А першай гадзіне ночы менскага часу пачаўся рух на беларуска-літоўскай мяжы. Як было заяўлена напярэдадні літоўскімі ўладамі, два пункты пропуску Каменны Лог і Беняконі адкрыліся. Беларускі дзяржаўны памежны камітэт апублікаваў відэа з першымі пасажырамі, якія перасякалі мяжу. Первым делом заправились, залились, приготовились, позвонили с накопитель и вперед. Все. Идем оформляться. Живу я в Литве, и в Беларуси у меня там, и там дом у меня. И вот в настоящий момент еду домой, в Дотишки. Многие будут рады этому событию, которые вот действительно многие, потому что и женатые, и замужем, и семьи, и вот и эти родственники будут очень рады. Рашэнне аб адкрыцці мяжы Літва прыняла учора на адмысловым паседжанні ўраду. Гэта зрабілі датэрмінова. Першапачаткова пункты пропуску планавалі адкрыць толькі ў канцы лістапада. У Менску з гэтай нагоды правялі паседжанне Савету бяспекі, пасля якога сакратар ведомства Александр Вальфовіч паскардзіўся, што афіцыйна Беларусь пра такое рашэнне не папярэдзілі. Толькі ўвечары таго ж дня літоўскія памежнікі паінфармавалі беларускіх калегаў аб аднаўленні памежнага руху. Польская пракуратура высунула абвінавачанні двум грамадзянам Украіны, якіх падазраюць у дыверсіях на чыгунцы 15 і 16 лістапада. Названыя імёны падазраваных: Александр К. 1986 года нараджэння і Яўген І. 84 года нараджэння. Пазней абяцаюць апублікаваць фота мужчынаў. Таксама неўзабаве суд павінен выдаць ордэр на арышт падазраваных, і Польша будзе патрабаваць ад Беларусі іх найвыдачы. Згодна з інфармацыяй польскіх праваахоўнікаў, абодва меркаваныя дыверсанты яшчэ 16 лістапада паспелі ўцячы на тэрыторыю Беларусі. Афіцыйна ў Менску сітуацыю пакуль не каментавалі. А тым часам Літва пакуль не будзе патрабаваць увядзення новых санкцыяў у дачыненні Беларусі і змякшыць рыторыку. Пра гэта паведаміла Радыё Свабода са спасылкаю на свае крыніцы. Ці можна гэта лічыць пачаткам нармалізацыі дачыненняў паміж афіцыйным Менскам і заходнімі суседзямі? На гэтую тэму ў эфіры студыі Белсат паразважаў палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч. Гаворка не ідзе пра некую сістэмную лібералізацыю у Беларусі ці з боку Беларусі. І рэпрэсіі працягваюцца, і допыты на мяжы працягваюцца, і нікуды гэта не падзелася. Таму гаворка ідзе толькі пра некія лакальныя крокі по размороживанию ситуации. До нормализации ситуации вельмі далёка. На віцебскім прадпрыемстве кабельнай прадукцыі здарыўся пажар. У цэху загарэлася кампрэсарная станцыя, што на другім паверсе будынку. У будынку ў той момант было 110 чалавек. Усе яны змаглі эвакуявацца яшчэ да прыбыцця пажарных разлікаў. Ніхто не пацярпеў. У тушэнні задзеялі 9 адзінак тэхнікі. Цяпер праводзіцца праверка і высвятляюць прычыны пажару. Тэлефонныя махляры ўсё часцей выкарыстоўваюць у сваіх схемах дзяцей, папярэджваюць міліцыянты. Чарговы выпадак з удзелам адразу некалькіх дзяцей адбыўся ў сталіцы. Здравствуйте. Подскажите, как можно вызвать милицию? У нас тут ребенка развели на деньги, вынесли из дома. Девочка? Ей 10 лет, да. Здесь что было? Как, куда, какие звонки? Ничего не знаю. Я вернулась домой. Меня не было дома и нету денег. Там в районе 30 с чем-то тысяч белорусских рублей. А ребенок что говорит? Ее попросили вынести девочка какая-то. Нет, не девочка. А кто? Еще кто-то? Мужчина какой-то. Як аказалася, 10гадовай школьніцы патэлефанаваў у месенджеры незнаёмец і пачаў пужаць крымінальнай справай супраць бацькоў. Махляр прымусіў дзяўчынку забраць з дому каля 4000 рублёў і перадаць кур'еру, якім аказалася іншая 12гадовая школьніца. Яе таксама падманам на таксі накіравалі збіраць грошы ў дзяўчынкі. Міліцыянты раяць бацькам паразмаўляць з дзецьмі пра махлярскія схемы, каб папярэдзіць такія выпадкі.
У справе беларускага гаюна ўжо асуджаныя больш за паўсотні асобаў, паведамляе ініцыятыва «Дысідэнт BY». Агулам, паводле інфармацыі праваабаронцаў, у крымінальнай справе фігуруюць больш як 100 асобаў, імёны 89 вядомыя публічна. Усіх іх судзяць паводле артыкулу за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Беларускі гаюн – маніторынгавы праект, які адсочваў вайсковую актыўнасць расійскіх і беларускіх войскаў на тэрыторыі нашай краіны. Яго стварыў актывіст Антон Матолька перад пачаткам паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну. На пачатку лютага 2025 года сілавікі атрымалі доступ да чат-боту гаюна і пачалі масава затрымліваць асобаў, якія перадавалі праекту інфармацыю. Матолька абвясціў о спыненні працы беларускага гаюна. ЗША і Расія распрацавалі новы план завяршэння расійска-украінскай вайны. Пра гэта са спасылкаю на крыніцы ў Белым доме паведамляюць адразу некалькі буйных сусветных выданняў, у тым ліку Axios, Financial Times, Reuters ды іншыя. Згодна з дакументамі, Украіна мусіць пагадзіцца вывесці свае войскі з Донбасу. Пры гэтым размяшчаць расійскія войскі там таксама будзе забаронена. Акрамя таго, амерыканска-расійскі план прадугледжвае скарачэнне украінскага войска да 400 000 чалавек і забарону на выкарыстанне далёкабойнай зброі для ўдараў у глыб Расіі. Прадугледжанне надання расійскай мове статусу дзяржаўнай. Паводле інфармацыі заходніх медыяў, план, які максімальна супадае з ранейшымі расійскімі ультыматумамі, прасоўвае спецпасланнік Трампа Стыў Уіткаф. Украінскі бок з такімі патрабаваннямі не згодны. І менавіта з гэтай прычыны апошнімі днямі была адменена сустрэча Зяленскага і Уіткафа. Амаль 8 000 асобаў задэкларавалі даход за мінулы год, які абкладаецца павышаным падыходным падаткам – 25%. Такую інфармацыю агучыў міністр падаткаў і збораў Дмітрый Кійко. Паводле яго, гэта дазволіла сабраць у мясцовыя бюджэты дадатковыя 200 мільёнаў рублёў. Таксама міністр заявіў, што стаўкі падатку і сумы, якія трапяць пад яго, могуць скарэктаваць. Улады хочуць нарасціць зборы да 400 мільёнаў рублёў на год. Прагрэсіўная шкала падаткаў запрацавала ў Беларусі сёлета. Згодна з ёй беларусы, чый даход перавысіў 250 000 рублёў, павінны заплаціць 25% падатку замест ранейшых 13%. Калі даход перавысіў 600 000 рублёў, стаўка вырастае да 40%. Жыхар Воршы паскардзіўся ў тик-току на якасць хлеба з мясцовага хлебазавода. А мясцовая раённая газета адвезла яго на прадпрыемства, каб даказаць, што мужчына не мае рацыі. Прапагандысты апублікавалі свой ролік аб экскурсіі. Ролік мужчына ўжо выдаліў, аднак там ён скардзіўся, што мясцовы хлеб пад назвай «Якасны» быў ліпкі і пакідаў дзіўныя сляды. Дырэктар хлебазаводу патлумачыў, што гэта не брак. Маўляў, хлеб ліпкі праз тое, што форму змазваюць маслам. Ролік з іранічным гукавым шэрагам ад раёнкі выклікаў толькі яшчэ больш негатыву ад аршанцаў, якія працягнулі скардзіцца на прадукт. У Менску п'яны кіроўца справакаваў сур'ёзную аварыю на вуліцы Севастопольскай. 45-гадовы мужчына на падпітку за стырном «Фольксвагену» выехаў на сустрэчную паласу, дзе ўчыніў лабавое сутыкненне з аўтамабілем «Рено». Віноўнік аварыі шпіталізаваны. Таксама цягам вечара ў сталіцы былі зафіксаваныя 2 выпадкі наездаў на пешаходаў. На вуліцы Акадэмічнай 44-гадовая кіроўца «Мазды» збіла на нерэгуляваным пешаходным пераходзе пенсіянера. 81-гадовага мужчыну даставілі ў шпіталь. А на перакрыжаванні вуліцаў Матусевіча і Глебкі, таксама на пешаходным пераходзе, чалавека збіў 66-гадовы кіроўца «Мазды». Пацярпелага забралі медыкі. Мокры снег і замаразкі прагназуюць сіноптыкі ў бліжэйшыя дні на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Дзённая тэмпература паветра складзе ад 0 до 4 градусаў, а на дарогах магчымая галалёдзіца. Будзьце уважлівыя за стырном. На гэтым завяршаем нашае выданне. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 20-й гадзіне менскага часу. Каб падтрымаць нашу працу, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе. А таксама падпісвайцеся на нашы ютуб-каналы і сацыяльныя сеткі «Белсату». Але дбайце пра сваю лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».